Витамушки, Минский монтажный хас на сувязі. Слухайте, у меня тут есть такая одна инновация. Зараз мы ее паспрабуем ужить. Мне тут маецца вось такі вось кабель нарощены на ПГВ. Трэба вось гэта працягнуць у такую вот 25-ю гафру. Буду спрабаваць это зрабіць праз вось такое вось ноу-хау. Пятлю працягную. Ну што? Ну, здаецца, будзе лепей, чым матаць ізалентай. Зараз паспрабуем, як яна сябе пакажа. Так, самая галоўная складанасць гэта тое, што тут не адзін кабель, а умоўна 5 асобных драцін. Зараз трэба паглядзець, як яна іх працягне. Так, бяром. Ну, я маю на ўвазе, ці здолее яна узяць усе 5 адначасова. Ну, 5, напэўна, не атрымаецца, бо гэта карацейшая, но спрабуем. Она павінна чапляцца вось так. Пасля рабіцца вось такая пятля на конец. Так. Подцягвацца вось гэтай вось спружынкай. Ну, а пасля вось гэтай вось аканцаватель трэба нашапіць на і павінна збыццам выцягнуць даволі нядрэнна. Зараз паспрабуем. Адзінае, што вось гэта, напэўна, прыйдзецца... А не, я ведаю, што зрабіць. Мы проста іх зробім у адзін памер. Як яны там далей... Галоўнае працягнуць, а там ужо паспрабую падраўняць. Так, спроба номер 2. Робім пятлю, перакручваем. Тады бяром эту спружинку, подтягиваем ее и чапляем на які-небудзь, ну, куды долазить. Ну, здаецца, трымаецца даволі... Ага, зляцела. Мне здаецца, што 5 я не здолею выцягнуць. Ладно, зараз яшчэ разочак. Так, это сюды. А гэта вось сюды. Ну, начепім пакуль на 2 вось гэтыя. Паспрабуем іх працягнуць. Вот гэта, конечно, здаецца, будзе упірацца. Паспрабуем. Так, як. Бяром гафру і наматваем гэтую працяжку, якая сядзіць внутры гафры. Так, так, так. І ўсё. Ну што, тут адлегласць невялічкая, таму, здаецца, павінна ўсё быць добра. Ну што, здаецца, працуе і даволі так недрэнна. Самае галоўнае, што она не адарвалася. Нават з-за таго, што гафра невялічкага памеру, тут месца дзеля кабелю зусім няма. Ну і там, я бачылі, ёсць злучальныя такія гільзы, якія таксама трэба было ўпіхнуць
Ось, і дастаткова нядрэнна працягнулася. Я маю на ўвазе, гэта тое, што не адарвалася менавіта гэтая пятля. Таму лайк. Ну а зараз мне трэба гэта проста увесці зноў сюды у гэтыя рэлюхі і ўсё. Так, ну што, здаецца, ўсё выканаў. Подключыў, увёў гафру. Ось, з дапамогай вось гэтага працягулі, працяжніку. Іх у камплекце ідзе 2 штукі. Артыкул вось гэты. Самі шукайце ў інтэрнэце, дзе можна набыць, але рэч дзейная. Я раю. Ад'ё.